Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Кася, ты такая загадкавая. А я упрыгожылася, каб быць аднаго колеру з маёй любімай кветкай. І што гэта за кветка такая? Тое, што яна жоўтая, мы здагадаліся. Але якая у яе назва? Дам маленечкую падказку. Гэтыя кветкі радуюць нас звычайна вясной. Значыць, трэба ўспамінаць першацветы. Жоўты тюльпан? Тюльпаны вельмі прыгожыя кветкі, але я загадала іншую расліну. Можа, нарцыс? Нарцыс таксама веснавая кветка. Не нарцыс, моя любимая кветка. Кася, давай яшчэ падказку. Без яе нам не справіцца. Добра, трошки падкажу. Парфумеры ўсяго свету вельмі любяць тую кветку, што я загадала. І ў самых знакамітых водарах духоў абавязкова ёсць водар такой расліны. Не падказала, а яшчэ больш нас заблытала Кася. Дай, калі ласка, яшчэ падказку. Ну, добра. Слухайце. Жоўтыя кветкі збіраюць толькі ўначы, калі становіцца холадна, каб не пашкодзіць далікатныя бутоны. Кася, ты незнарок не чароўную расліну з казкі загадала? Зусім не. Вы яе добра ведаеце. Такія жоўтыя кветкі на мове раслін сімвалізуюць сонца. Лесік, табе якая расліна ўзгадваецца? Пакуль што ніякая. Сябры, а вы здагадаліся, якую расліну загадала Кася? Нашы гледачы больш здагадлівыя, і яны далі правільны адказ. Усе мои падказкі былі пра мімозу. О, сапраўды, веснавая кветка. Яе мы чамусьці не ўзгадалі. Але ўсе мімозы ведаюць. Родам расліна з Аўстраліі, але зараз яна расце і ў іншых месцах зямлі. Для яе вельмі важна, каб клімат там быў цёплы і вільготны. Вы кажаце, што я вас блытала сваімі падказкамі, а на самой справе гэта жоўтая расліна сама ўсіх блытае. Гэта як? А вось так, расліну з жоўтымі пухнатымі кветачкамі мы ведаем як мімоза. А на самой справе ботанікі называюць расліну акацыяй серабрыстай. А расліна, якая носіць назву мімоза сарамлівая, не мае жоўтых кветак. Але Кася загадала нам акацыю серабрыстую, якая дорыць свой водар шматлікім знакамітым духам. Цвіце гэтая расліна з сярэдзіны студзеня па красавік, таму яе і прызначылі сімвалам вясны. І трэба адзначыць яшчэ адну ўласцівасць акацыі серабрыстай. Яе здольнасць лісточкаў рухацца ўвесь час за сонцам і да яго паварочвацца сваім рабром, а не далонькай. А мне падабаецца, што букет мімозы нагадвае маленькія сонікі ў пакойчыку. І мне самой хочацца нагадаць такое маленькае сонейка. Кася, ты цудоўна справілася са сваёй задачай. А я прапаную паглядзець цудоўны сонечны мультфільм. А давайте глядзець. А зараз у нас запланавана цікавае знаёмства. І з кім жа? З птушкай, якая лічыць сябе цудоўнай актрысай. Актрысай, якая прыгожа выглядае, цудоўна танцуе і спявае? Зараз самі пра ўсё даведаецеся і зможаце ацаніць, у чым птушка пераўзыходзіць іншых. Тады давайце хутчэй знаёміцца. Калі ласка, знаёмцеся, чапля-бугай. Заўважыць яе ў высокім трашнягу нялёгка. Гэта чапля майстар маскіроўкі. Яна быццам заўсёды гуляе, у мора хвалюецца. Мора хвалюецца раз, мора хвалюецца два, мора хвалюецца тры, марская фігура на месте замры. І бугай адразу замірае, нават калі побач не мора, а балота. Бугай імгненна выцягвае наперад шыю, пры гэтым дзюбу ставіць вертыкальна і не рухаецца.
Здаля не адразу зразумееш, што побач птушка. Здаецца, што ў вадзе тырчыць сухое дрэва ці палка. Падняцца ў паветра птушка можа толькі тады, калі зразумела, што яе рассакрэцілі. Але такое бывае ў рэдкіх выпадках. Гэтая чапля не толькі любіць гуляць у мора, хвалюецца, але і любіць жартаваць. Спытайцеся, якім чынам яна гэта робіць. Яна любіць папужаць усіх вакол сваім рыкам. Так, не здзіўляйцеся. Невялікая птушка ўмее рыкаць быццам бык. У гняздзе маму чакаюць дзеткі-птушаняты. Прычоскі ў іх вельмі калматыя. Яны яшчэ толькі рыхтуюцца адправіцца ўпершыню да цырульніка. Цяпер малыя больш нагадваюць пухнаты шарык. Нават не верыцца, што хутка яны падрастуць і пачнуць вучыцца птушынай маскіроўцы. А пакуль што самы час праверыць свае дзюбкі на трываласць. Так і хочацца сказаць, што ў іх ражуцца зубкі. Але, хутчэй за ўсё, у маленькіх чапель бугаю чэшуцца дзюбкі. Надышоў час абеду. Малыя дружна разяваюць свае радкі, а мама толькі паспявае частаваць іх. Апалонікі, іх любімы пачастунак. Смачна есці, птушачкі. Да пабачэння! Дзякуй за цудоўнае знаёмства. А нам з Лесікам было вельмі прыемна расказаць пра сваю новую сяброўку усім. І пра яе сям'ю. Сапраўдная актрыса – гэта чапля. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. А я адразу пасля заняткаў адпраўлюся на трэніроўку. Дзіўна такое чуць ад цябе, Кася. Звычайна ты пасля заняткаў ідзеш на прагулку з сяброўкамі ці ў кіно. А тут на трэніроўку. Кася, ты будзеш трэніраваць? Ці цябе будуць чамусьці вучыць? Мяне! Я цудоўна ўмею скакаць. І ў гэтым няма нічога дзіўнага. Я ж зайчык. Ты цудоўны зайчык і моя лепшая сяброўка. Толькі я даведалася, што зайчыкі не самыя лепшыя ў скоках. І таму ты вырашыла ўзяць некалькі урокаў у таго, хто ўмее гэта рабіць лепш. Усё так. І ведаеце, у каго я буду трэніравацца? Пакуль што не ведаем. Сама расказвай. Калі ласка, маім трэнерам будзе антылопа імпала. О, здзівіла дык здзівіла. Лесік, ты знаёмы з гэтай антылопай? Пакуль што не, але чытаў, што імпалы цудоўныя спартсменкі. О, калі ты, Лесік, штосьці ведаеш пра гэтых антылоп, дапамагай мне расказваць пра іх дарэнне і ўсім нашым гледачам. Антылопы імпалы жывуць у афрыканскіх саванах. Ростам яны не больш за 90 сантыметраў у холцы і вагой каля 46 кілаграмаў. Але прыцягвае ўвагу імпала менавіта сваімі скокамі. Антылопа ўмее развіваць хуткасць да 60 кіламетраў за гадзіну. І пры гэтым скакаць у даўжыню да 10 метраў і ў вышыню да 3. Так, значыць, у яе хуткасць аўтамабіля. І скача яна на вышыню другога паверха. Прыкладна так. Прычым робіць яна вельмі незвычайна гэта. Падзяліцеся, калі ласка, падрабязнасцямі. Імпала робіць скокі-свечкі. Антылопа штурхаецца адначасова ўсімі нагамі і пры гэтым узлятае ўверх і выцягвае сваё тулава амаль вертыкальна. Але гэта яшчэ не ўсё. Калі імпала дасягае вышэйшай кропкі, яна ўмее рэзка змяняць накірунак руху. Антылопа імпала робіць сапраўдныя па, быццам бы балерына. І тым самым уводзіць сваіх ворагаў у замяшанне. Блытае іх адным словам. Вядома, калі антылопа скача, ад яе немагчыма адарваць позірк. Вось і львы так завісаюць, калі бачаць танец імпалы ў паветры. А ад антылопы тым часам і след прастыў. Вось я хачу навучыцца так прыгожа скокаць. Таму адпраўляюся на трэніроўку да прафесіянала. Спартыўных дасягненняў табе, Кася. А зараз, можа, зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм? Давайце глядзець.
Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! Поспехаў на занятках і цікавых адкрыццяў. О, і давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку У нашым добраранку!